Мінск 100 гадоў таму. Плошча горада. 940 год таму назад тэрыторыя Мінска была не больш сучаснай вёскі. Але горад рос. Яго межы, нібы паясы на таліі сталеючага юнака, станавіліся цеснымі і паступова змяняліся на больш раскошныя. Самым старадаўнім і ганаровым з'яўляецца пояс Рурыкавічаў. Тады, у 9-12 стагоддзі ў мінскім княстве правілі князі з роду Рурыкаў. Гэты пояс ахопліваў дзядзінец і пасад старадаўняга Мінска. Раён у межах цяперашняга кафедральнага сабору, Петрапаўлаўскай царквы, палаца спорту і траецкага прадмесця. Князі Вялікага княства Літоўскага пакінулі пасля сябе Вялікалітоўскі пояс. Ён часткова супадаў з пабудаваным у пачатку 17 стагоддзя вакол горада земляным валам з бастыёнамі і ровам. Аб гэтым зараз нагадвае вуліца Гарадскі вал. Па-за валам аказаліся татарская слабада і зарэчная частка гарадской забудовы. Але іх таксама варта ўключыць у межы Вялікалітоўскага пояса. Царскі пояс склаўся ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. У адрозненні ад папярэдніх, ён не меў абарончага значэння і супадаў з рысай горада, за якой месціліся прыгарадныя вёскі. Тады ў Мінску разгортвалася інтэнсіўнае будаўніцтва. Тэрыторыя горада хутка расла. Калі ў 1891 годзе яго плошча складала 1700 дзесяцін, то ў 1913 годзе 5417. Другой важкай прычынай пашырэння тэрыторыі горада з'явілася тая акалічнасць, што царскі закон не дазваляў яўрэям сяліцца і купляць землі для будаўніцтва па-за межамі гарадскіх паселішчаў. Да 1905 года толькі ў горадзе маглі набыць зямлю дзеля гэтых мэт таксама і католікі. Па хадатайніцтву прадстаўнікоў каталіцкага і іудзейскага насельніцтва мясцовыя ўлады дамагаліся ўключэння ў межы горада ўсё новых і новых зямель. У выніку, у 1904 годзе Мінск сярод усіх гарадоў расійскай імперыі за выключэннем, вядома, Пецярбурга і Масквы займаў па плошчы 9-е месца. Пабудаваныя пры савецкай уладзе гарадскія кварталы падпяразаны ўжо савецкім поясам. Цяпер пляцецца рэспубліканскі.